Солнце заливало навоколье. Я вышла в двор развесить повзунки. Спить немовля в вазочку на приволлі, гуляють побач большие сынки. Загушкали, залюляли малого, дзіцячым гульням самая пора. Я навздагон сказала хлопцам строга: не бегайте далёка ад двора. Усюды маці мроецца няшчасці, бо з дзецьмі недалёка да бяды. Каб хоць іх бокам абышлі напасці, каб іх не страціць ад агню вады. Зайшоў у двор работнік сельсавета: з вяроўкі ты бялізну лепш здымі. Паслалі папярэдзіць вас пра гэта. Аварыя, дзіця ў пакой вазьмі, і большых дзетак забяры ў хату, а не дык хоць панамкі ім надзень. Табе тлумачыць, што такое атам, лічу я лішнім. Ясна всё, як дзень. А дзень быў ціхі, сонечны і мірны. О Божа, што ён тут нагаварыў? Чарнобыль нейкі, пыл радыактыўны, 4-й блок, рэактара ўзрыў. Але пры чым тут паўзункі і дзеці? Ніяк не ўцямлю, ад чаго ўцякаць? Што нам прынёс ты, красавіцкі вецер? Якой бяды яшчэ ўсім чакаць? Я в кнігах ліхаманкава шукала усё, што мне паможа зразумець пра стронцый, цэзій. Гэтая навала нясла ў сабе хваробы, слёзы, смерць. Ды як жа так? Няўжо нам гора мала, і Бог чамусьці не адвёў бяды? Нам лейкаміі толькі не хапала, забруджаных паветра і вады. Гады ішлі, мы верылі адчайна, бяда міне, у нас жа чысты фон. Нябачны вораг вёў работу дбайна і выганяў людзей са шкодных зон. Нябачны вораг, што страшней бывае, прывыкнуць немагчыма да яго. Хоць з-за вугла ў нас ён не страляе, ды ад яго чакаць можна всяго. Ад выбуху на станцыі далёкай вядём адлік чарнобыльскіх падзей. І в гэтым годзе сын мой каравокі адзначыў першы круглы юбілей. Такая доля нашай Беларусі, удары лёсу на сябе прымаць. Вяртаецца з краёў далёкіх бусел, з сяброўкаю вясну тут сустракаць.